Усіх вітаю, шановне спадарства, гэта падкаст «Утульны горад», а мяне завуць Даша, і сёння да мяне завітаў спадар Іван, каб паразмаўляць раптам пра устойлівае развіццё гарадоў. Спадар Іван, ён не проста так спадар Іван, ён з арганізацыі «Інтэракцыя». І зараз мы яго папросім распавесці крышку пра сябе і, уласна, пра арганізацыю «Інтэракцыя». Дякую вялікі, Даша, за запрашэнне. Я прадстаўляю тут арганізацыю «Інтэракцыя». Раней мы знаходзіліся ў Беларусі і наша асноўная дзейнасць вялася таксама ў Беларусі. Зараз мы знаходзімся ў Грузіі і працуем у Грузіі. Займаемся мы абсалютна рознымі пытаннямі, якія звязаны з устойлівым развіццём гарадоў і супольнасці таксама ў гэтых гарадах. Гэта могуць быць і рознага кшталту інфраструктурныя праекты, гэта могуць быць праекты таксама ў адукацыйнай сферы для моладзі, для дзяцей. Асноўная тэматыка гэта ўстойлівае развіццё і ўсё, што з ім звязана. І ў гэтай арганізацыі я працую. Вось наконт устойлівага развіцця. Гэтае словазлучэнне я ўвогуле ўпершыню пачула ва ўніверсітэце. Там мы пра устойлівае развіццё казалі ў кантэксце 17 мэтаў устойлівага развіцця. 17 мэт устойлівага развіцця гэта такі канцэпт, які распрацавала ААН. І тэарэтычна мы мусім імкнуцца да таго, каб як мага хутчэй дасягнуць гэтыя мэты. Увогуле гэта тое, што называецца усялякімі гуманітарнымі пытаннямі, то бок там і барацьба з голадам, і барацьба з беднасцю, і барацьба за гендерную роўнасць, і якраз устойлівасць гарадоў. Там была і гендерная роўнасць, і нулявы ўзровень голаду, і так далей, і так далей. А вось пра ўстойлівае развіццё гарадоў я пачула не так даўно. Ці можаце вы распавесці, як звязана вось тое ўстойлівае развіццё, пра якое я чула, і вось тое, чым вы займаецеся? Тады, Даша, у мяне да цябе таксама ёсць пытанне. Вось як ты лічыш, дзе больш за ўсё пражывае людзей? У вёсках ці ў гарадах? На каго накіраваны мэты ўстойлівага развіцця? Калі мы прачытаем пра 17 мэтаў ўстойлівага развіцця, мы пабачым, што яны ўсе накіраваныя на людзей, каб рабіць жыццё людзей лепшым на ўсей планеце. І калі мы падумаем, дзе ў нас больш за ўсё жыве зараз людзей, а гэта па розных падліках ад 70 до 75% людзей пражывае ў гарадах, то мы зразумеем, што амаль што ўсе мэты ўстойлівага развіцця, яны нават якія тычацца сельскай гаспадаркі, таму што мы ведаем, што ў такіх прасунутых гарадах таксама людзі займаюцца такой урбан ці гарадской сельскай гаспадаркай, каб вырошчваць якіясьці там памідоркі, огуркі там і гэтак далей. Насамрэч усе гэты 17 мэтаў устойлівага развіцця, яны тычацца таксама і гарадскога развіцця, таму што больш людзей пражывае ў гарадах. І яшчэ ёсць такія мэты устойлівага развіцця, якія непасрэдна тычацца гарадскога развіцця. Нават 11-я мэта, яна так і кажа нам, што гарады павінны быць больш устойлівымі з экалагічнага пункту гледжання, павінны быць больш зручнымі, утульнымі для пражывання для людзей. І там ужо ў задачах, якія ставяцца ў гэтай мэце, таксама там называецца і жытло, і транспарт, і зялёныя зоны, і гэтак далей, гэтак далей. Всё, што робіць наша жыццё ў гарадах комфортна. Таму, я б сказаў, што гарады і мэты ўстойлівага развіцця гэта ўсё ўзаемазвязана. Суадносна людзі, якія ставяць сабе за мэту рабіць гарады больш устойлівымі, яны таксама маюць на ўвазе, што гэтыя гарады мусяць быць гендерна роўнымі, там не мусіць быць голаду, само сабой, яны мусяць быць экалагічнымі, то гэта ўсё у любым выпадку звязана. Глядзіце, ААН увогуле заклікае рабіць гарады і пасяленні, не толькі ж гарады існуюць, інклюзіўнымі, бяспечнымі і устойлівымі. Вось давайце пройдземся па ўсіх гэтых панятках больш падрабязна, што ААН мае на ўвазе пад імі, пад усімі. Ёсць такія дакументы, у якіх распісана, што ААН пад гэтым разумее. Нават ёсць розныя агенцтвы, якія ў рамках ААН працуюць, у іх таксама ёсць розныя падыходы да разумення таго, што ёсць такое ўстойлівы горад, і ў кожнага ёсць метадалогія, кожны з гэтых агенцтваў яны па-рознаму ацэньваюць, як гарады ўвогуле выконваюць гэтыя мэты і гэтак далей, гэтак далей. Што тычыцца інклюзіўнасці, напрыклад, тут разуменне, калі проста казаць, то гэта інклюзіўная інфраструктура. Мы ведаем, што інфраструктура гарадская, якая ў гарадах існуе, яна павінна быць зручнай для ўсіх жыхароў гэтага горада. Ёсць, напрыклад, групы насельніцтва ў гарадах з нейкімі такімі спецыфічнымі патрабаваннямі, напрыклад, людзі з інваліднасцю, ці матулі там з каляскамі, ці, напрыклад, веласіпедысты, ці больш сталага ўзросту людзі. Для іх ёсць такія спецыфічныя патрэбы. Вось інфраструктура павінна быць прызвычайна для патрэб такіх людзей. Гэта з пункту гледжання інфраструктуры. Таксама інклюзіўнасць уключае ўжо больш такі разуменне, больш шырокае, што людзі павінны мець доступ да розных сацыяльных паслуг, напрыклад. Яны павінны мець такі ж доступ да рынку працы,
яны павінны мець доступ да, напрыклад, турыстычнай інфраструктуры і гэтак далей. Калі мы паглядзім, напрыклад, на прыклады, якія існуюць у самых такіх прасунутых гарадах Еўропы, то мы убачым, што для людзей, якія перамяшчаюцца на вазочку, да, ты заўважыш, напрыклад, такіх людзей нават у тэхнаклубе, яны таксама будуць там танчыць і гэтак далей. Для іх створаны спрыяльныя ўмовы, каб яны не адчувалі сябе якімсьці чынам заціснутымі ў вугал і што яны не могуць чагосьці зрабіць. Яны поўнасцю уключаны ў сацыяльнае, працоўнае жыццё, у прафесійнае жыццё, у культурнае жыццё і гэтак далей. Яны не адчуваюць якіхсьці бар'ераў. І яшчэ такі важны аспект таксама інклюзіі, які зараз таксама вельмі важны. Вось кампанент такі, які існуе Smart City, вельмі такая папулярная тэма, вельмі шмат гаворыцца, што гарады павінны станавіцца разумнымі. Гэта разумнасць уключае ў сябе такія паняцці, як там развіццё IT-тэхналогій, штучны інтэлект і гэтак далей. Але ў гарадах у нас прысутнічае вельмі шмат людзей, насельніцтва, якое ўвогуле нічога не разумее, напрыклад, у гаджетах. Калі мы кажам, што мы развіваем якіясьці тэхналогіі, якія робяць жыццё людзей больш зручнымі, мы павінны таксама памятаць пра людзей, якія ўвогуле, напрыклад, не карыстаюцца мабільным тэлефонам ці смартфонам. Інклюзія падразумявае тут таксама і такую інфармацыйную адукацыю. Людзі таксама павінны ў гэтым сэнсе быць больш прасунутымі, каб умелі карыстацца гэтымі тэхналогіямі. Ці для іх павінны быць створаны якіясьці ўмовы, каб яны без гэтых тэхналогій таксама маглі рабіць то, што ім патрэбна будзе. Ну вось наколькі я памятаю ангельскую мову, інклюзія гэта ўвогуле уключанасць. То бок, калі мы плануем нашыя гарады, мы робім так, каб ніхто не быў выключаны з гэтых гарадоў. З інклюзіяй разабраліся, а вось наконт бяспечнасці, што мы пад гэтым падразумеваем? Таму што таксама можна з розных бакоў падхадзіць там і злачынства, і прыродныя ўмовы нейкія, што заўгодна. Ёсць розныя кампаненты таксама у мэтах устойлівага развіцця. Часцей за ўсё мы чуем аб тым, што пад бяспекай у гарадах, калі мы кажам пра гарадское развіццё, таксама мы разумеем, што гарады павінны быць прыстасаваныя к розным наступствам, якія з імі здараюцца пасля, напрыклад, якісьці такіх прыродных катаклізмаў, да? Напрыклад, там паводкі, там пажары, мы ведаем, землетрусы, засухі, адсутнасць вады і гэтак далей, гэтак далей. Ёсць такая нават сіндайская канвенцыя, у якой дзяржавы працуюць з тым, каб станавіцца больш такімі безапаснымі з пункту гледжання вось гэтых прыродных усякіх катастроф і наступстваў. Разумеецца, што бяспека таксама з пункту гледжання, як вы кажаце, памяншэння крымінальных розных здарэнняў, ці бяспека, напрыклад, таксама разумеецца бяспека транспартнага руху, таму што это вельмі такі важны кампанент развіцця гарадоў, і чым менш у нас людзей пападае ў розныя аварыі ці дарожныя здарэнні, якія адбываюцца, это таксама бяспека. Насамрэч, там вельмі шмат кампанентаў розных у мэтах устойлівага развіцця, якія тычацца бяспекі ў гарадах. Вось, напрыклад, у гэтым годзе ў Гродні адбылася здарэнне, калі раптам вырубілася электрычнасць па ўсім горадзе. То бок літаральна не працавала нічога. Усталі тралейбусы, перасталі пераключацца сігналы светлафора, і гэта была быццам бы вельмі небяспечная сітуацыя. Нейкім судам адбылося так, што не здарылася ніводнай аварыі, пры тым, што раптам і атрымліваецца, што калі у вас раптам выключаецца станцыя, якая акумулюе электрычнасць і не пачынае працаваць пры гэтым нейкая запасная станцыя-падстанцыя, ваш горад нельга назваць бяспечным. Вось я б не сказаў, што ад гэтага становіцца небяспечным, таму што гэта рызыка. І у нас, калі ў горадзе існуе інфраструктура, то зразумела, што з гэтай інфраструктуры час ад часу у нас ёсць розныя сітуацыі, калі гэтая інфраструктура не працуе. Гэта нармалёва, калі ў горадзе ёсць праблемы. Іншая справа, што мэты устойлівага развіцця, яны дапамагаюць і даюць параду гарадам, як у такіх сітуацыях з такімі праблемамі спраўляцца. Калі у цябе ёсць рызыка, то ты можаш падрыхтавацца да гэтай рызыкі. І калі, напрыклад, у цябе вырубаецца святло ва ўсім горадзе, у цябе ёсць, напрыклад, там 20-30 генератараў, якія ты падключаеш у пунктах, дзе найбольш важна спажыванне электрычнасці, там у шпіталях, там у дзецкіх садках, там і гэтак далей. Такая крытычная інфраструктура. І калі горад падрыхтаваны да гэтага, і у яго ёсць заўжды такі запасныя інфраструктура ці абсталявання, уразлівасць да такой рызыкі не вельмі вялікая. І вось гэта ўстойлівы горад. Калі горад не працуе над такімі рызыкамі, не прадумвае гэтыя рызыкі наперад, напрыклад, не рыхтуе сваю інфраструктуру да такіх рызык і гэтак далей, то тады горад з'яўляецца неўстойлівым. Так. Вось устойлівасць пра тое, што мы нармалёва рыхтуемся да гэтых рызык і можам так хутка на іх рэагаваць, і на якасці жыцця ў горадзе і на якасці жыцця жыхароў у горадзе
вось гэтыя рызыкі не вельмі значна сказваюцца. То бок у любым горадзе, напрыклад, будуць адбывацца пажары, але калі хутка прыязджаюць супрацоўнікі МНС і ўсё хуценька патушылі, то гэта устойлівы горад. А калі да іх не дазваніцца, то ўжо ёсць пэўныя праблемкі. Да, калі да іх не дазваніцца, калі ў іх не хапае абсталявання, калі, напрыклад, у горадзе вельмі дрэнныя дарогі і ім, каб дабрацца да пажара, трэба там не 10 хвілін, а там 20-30 ці гадзінаў увогуле, ці калі ў цябе не падрыхтавана гэтая пажарная машына. З бяспекай мы разабраліся. Бяспека ў нас пра інфраструктуру, а вось устойлівасць. У мяне ўвогуле адчуванне, што тут нейкая тавталогія, таму што мы кажам пра ўстойлівасць гарадоў, і адзін са складнікаў гэта ўстойлівасць. Калі мы кажам пра ўстойлівасць гарадоў і пабачым розныя дакументы на міжнародным узроўні, якія пішуць пра ўстойлівасць гарадоў, то мы заўважым, што агульнага такога паняцця, што гэта такое, такога няма. Калі размаўляюць пра ўстойлівасць, кажуць, што ўстойлівасць гарадская, калі проста казаць, то гэта горад павінен быць зручным для эканамічнай дзейнасці, для жыхароў, якія ў ім жывуць. І калі вось эканамічна, сацыяльна горад развіваецца і пры гэтым не ў экалагічным плане, не робіць так, каб навакольнае асяроддзе станавілася горшым, а нават ёсць гарады, якія кажуць, што мы хацелі б стаць пасля 50-х годах, напрыклад, кліматычна нейтральнымі і ўвогуле рэсурсаэфектыўнымі і рабіць zero waste і так далей. Калі казаць проста, то ўстойлівы горад — гэта горад, дзе добра бізнесу, дзе добра насельніцтву і не парушаецца экалагічны вось гэты баланс. Калі мы будзем кожны з гэтых кампанентаў браць, напрыклад, горад зручны для жыхароў, то там уже мы пабачым права на жытло, права на сацыяльныя паслугі, рознага кшталту інфраструктуры і гэтак далей, гэтак далей. Для бізнесу, там для спрыяльнай умовы для эканамічнай дзейнасці, так рабіць, каб па мінімуму ўплываць на экалогію. Вось гэта ўстойлівае развіццё. Давайце цяпер уявім, што ўсе беларускія гарады здавалі вам экзамен. Вось якраз на ўстойлівасць. Якая б тады была сярэдняя ацэнка па класу, калі адбыўся гэты экзамен, як вы думаеце? Вельмі складанае пытанне, таму што і гарады розныя, і умовы ў іх розныя, і немагчыма параўноўваць, напрыклад, абласныя такія цэнтры, да, там, дзе больш актыўная эканамічная дзейнасць. Як я казаў, ёсць розныя паказчыкі таго, як гэтыя гарады развіваюцца. Мы можам взяць, напрыклад, маленечкі горад, вакол яго там лясы і балоты, займаюцца яны выключна сельскай гаспадаркай. Зразумела, што ў гэтым сэнсе будзе мінімальнае ўздзеянне на навакольнае асяроддзе, да? Але пры гэтым будуць не вельмі спрыяльныя ўмовы для эканамічнага развіцця там, таму што бізнес там не будзе сяліцца і нейкім чынам развівацца. Ну і таксама будуць складанасці з сацыяльнай сферы, таму што даходы ў насельніцтва і ў горада не вельмі вялікія. Такія з сельскай гаспадаркі шмат грошай не заробіш, больш бюджэтныя трансферы. З іншага боку, мы можам взяць, напрыклад, сталіцу ці, напрыклад, абласныя цэнтры. Там у нас і эканамічнае жыццё, прамысловыя прадпрыемствы, але і ўздзеянне на навакольнае асяроддзе значна большае, чым, напрыклад, у маленькім горадзе. І дзесьці яно там можа і выраўняецца. Да? Ёсць розныя рэйтынгі, якія, напрыклад, робяць зараз ацэнку беларускіх гарадоў. Яны і афіцыйныя, Мінпрыроды, мне падаецца, рабіла пару год таму рэйтынг экалагічных беларускіх гарадоў. Ёсць таксама рэйтынгі, якія праводзяцца, напрыклад, цэнтрам новых ідэй і гэтак далей, да? Барометр успрыняцця гарадоў. Агульную адзнаку я бы не паставіў, да кожнага горада трэба паасобку ставіцца, і нават гэтыя рэйтынгі паказваюць, што вельмі такі значны разрыв будзе паміж некаторымі гарадамі. Але вось, што б я сказаў, што адзнака будзе такая. Не выдатна, але вось я б сказаў, што добра. То бок, у прынцыпе, беларускія гарады нічога так. Нічога так, таму што, калі мы бярэм усе мэты ўстойлівага развіцця і пабачым адзнакі, ці, напрыклад, як развіваецца там сацыяльная сфера, да, які доступ ёсць у людзей да сферы адукацыі, сацыяльных паслуг, там медыцыны, як дзяржава аказвае падтрымку, напрыклад, больш уразлівым групам насельніцтва, то дзесьці там добрыя паказчыкі будуць. А калі мы пабачым там, напрыклад, паказчыкі па інвестыцыям, развіццю новых прадпрымальніцтва і гэтак далей, то ў апошнія годы там гэтыя паказчыкі, напрыклад, валяцца. Ну і мне падаецца, зараз шмат якія людзі могуць сказаць: да якое добра, вы бачылі нашыя гарады ў Швецыі ці ў Фінляндыі. Але я тут мушу нагадаць, што мэты ўстойлівага развіцця яны для ўсяго свету. І насамрэч, аб'ектыўна кажучы, беларускія гарады на агульным фоне ўсяго свету яшчэ нічога сабе. Яны маглі б і лепш быць,
таму што патэнцыял такі ёсць і жаданне ў жыхароў таксама ёсць гэтымі тэматыкамі займацца. Можа, дзесьці не хапае рэсурсаў і палітычнай волі гэтымі пытаннямі займацца, такімі больш сур'ёзнымі рэформамі, але увогуле працэсы такія добрыя адбываюцца. А месцы гэта не стаіць. Вось да апошняга часу і вельмі шмат праектаў такіх былі у Беларусі рэалізоўваліся, якія датычыліся там якасці водных рэсурсаў, все, што касаецца там ачысткі вады ў гарадах, все, што збрасваецца потым у рэкі і все, што там выліваецца потым у Балтыйскае мора і так далей. Вельмі шмат праектаў было зроблена вось у гэтай сферы. Вельмі шмат было зроблена, напрыклад, у сферы працы з адкідамі бытавымі. Вельмі шмат рабілася ў сферы скарачэння спажывання электраэнергіі і энергаэфектыўнасці і гэтак далей. Такая праца магла б больш актыўна весцісь, але, на жаль, такія ў нас рэсурсы. Усё адно лепшае, чым у якой-небудзь Цэнтральна-Афрыканскай рэспубліцы. Я не быў у Цэнтральна-Афрыканскай рэспубліцы, не магу параўнаць. Я таксама толькі дакументалкі глядзела. Мне падаецца, што гэта не самая такая бедная і неразвітая краіна ў Афрыцы. Ёсць горшы варыянт. Добра, нічога добрага. Дрэнна, што людзі ў Афрыцы жывуць дрэннымі месцамі. Яны не столькі спажываюць, колькі ў нашай краіны. Калі пабачыш, як проста там людзі жывуць, нават без электрычнасці, без такіх вось стандартных умоў, якія еўрапеец лічыць, што яны стандартныя, то да, яны спажываюць менш. Ну, можна далёка не хадзіць, можна ўспомніць, напрыклад, як нашы бабулі, дзядулі жылі, і гэта было, як мы самі за воськамі хадзілі ў магазіны і гэтак далей. Зразумела, што чым прасцей жыццё, тым менш рэсурсаў мы патрабляем, і тым менш уздзеяння на навакольную асяроддзе мы робім. Ну, з гэтага пункту гледжання, напрыклад, тут больш спрыяльныя умовы для экалагічнага развіцця, і там больш адзнакі вось у гэтым рэйтынгу будуць звязаны з экалогіяй. Менш сацыяльнымі паслугамі. А калі мы не будзем ставіць адзнакі ўсім беларускім гарадам агулам, а возьмем толькі мой улюбёны горад Гродна, як бы вы яго ацанілі? Па ўсіх рэйтынгах я глядзеў, Гродна на першых месцах знаходзіцца. Ён заўжды у першай пяцёрцы гарадоў і па якасці жыцця, і па экалагічным паказчыкам і гэтак далей. Тым часам мы ўжо трэці сезон абмярковваем, якія ў Гродні праблемы, што не так з транспартам, што не так з жытлом. Это таксама паказчык таго, што ў Гродні не так блага ўсё, да? Калі ў горадзе існуе падкаст, які займаецца устойлівым развіццём гэтага горада, гэта ўжо паказчык таго, што нават і грамадзянская супольнасць таксама ў горадзе працуе над гэтым пытаннем. Дзякуй, шаноўныя слухачы і слухачкі. Вы не проста слухаеце падкасты, вы робіце невялічкі крок наперад да ўстойлівага развіцця нашага горада. Ганарыцеся. Давайце тады мы вызначым, што гэта за крытэрыі такія, па якіх, уласна, мы гэтыя адзнакі паставілі. То бок, як у бізнесе ёсць ключовыя паказчыкі паспяховасці, ці ёсць такія ж самыя паказчыкі, калі мы кажам пра ўстойлівасць? Так, ёсць. Нават сусветная арганізацыя, якая займаецца стандартызацыяй, у яе нават распрацаваныя ёсць такія міжнародныя стандарты па індыкатарах устойлівага развіцця ў гарадах. Нават ёсць краіны, якія па вось гэтых міжнародных стандартах робяць ацэнку таго, якім чынам адбываецца якасць кіраўніцтва ў гарадах. Вельмі шматлікія такія гарады, яны праходзяць праз гэтую працэдуру, каб атрымаць вось гэты сертыфікат, што яны з'яўляюцца ўстойлівымі і выконваюць усе гэтыя паказчыкі. Іх вельмі шмат, і крытэрыяў гэтых вельмі шмат, і гэта такая комплексная адзнака. Часцей за ўсё, вось, напрыклад, я ведаю, што і некаторыя беларускія гарады таксама праходзілі праз гэту працэдуру, але толькі часткова. Напрыклад, у Еўрапейскага банка рэканструкцыі развіцця ёсць такое паняцце, як Green Cities. Што яны робяць? Яны перад тым, як падтрымліваць нейкія такія вялікія праекты, звязаны з мадэрнізацыяй інфраструктуры, выдзяляць грошы на такія праекты, яны праводзяць такую вось ацэнку. Узровень уздзеяння горада на навакольнае асяроддзе. Па розным там крытэрыям і індыкатарам ацэньваюць розныя сектары, бытавыя вось гэтыя адкіды, і ваду, і паветра таксама ў горадзе, якасць, таксама якое ўздзеянне на зямельныя рэсурсы аказвае гарадская гаспадарка. А потым глядзяць, як горад вось гэтымі рэсурсамі карыстаецца, потым даюць, напрыклад, адзнаку таго, што горад робіць для таго, каб менш рэсурсаў гэтых выкарыстоўваць. Потым, у залежнасці ад таго, дзе там больш праблемныя такія сферы, ёсць выдзяляецца фінансаванне. Вось
Беларускія гарады ацэньваліся па гэтых крытэрыях. Таксама вось у пагадненні мэраў ёсць метадалогія па клімаце энергіі, па якіх гарады ацэньваюцца з пункту гледжання выкідаў парніковых газаў ці, напрыклад, з пункту гледжання адаптацыі да кліматычных зменаў, якія адбываюцца. І там таксама беларускія гарады так неблага глядзяцца. Ёсць розныя абсалютна рэйтынгі, там і па сацыяльных крытэрыях, там і па сферы адукацыі, гэтак далей, гэтак далей. Беларусь у цэлым і беларускія гарады ўсё ж такі гэта еўрапейскія гарады і людзі з еўрапейскай ментальнасцю, таму выглядае гэта не так блага. Часта у нас прынята казаць, што ў нас ўсё вельмі дрэнна, вы паглядзіце, як у Швецыі, гэта таму, што мы сябе як быццам бы адчуваем у адной ментальнай прасторы са Швецыяй. Я б сказаў, што параўноўваць нас са Швецыяй гэта добра, таму што заўжды вельмі добра мець перад сабой добрыя прыклады, а Швецыя, яна прасунутая краіна ва ўсіх адносінах, што тычыцца навакольнага асяроддзя і ўвогуле такіх зялёных падыходаў да развіцця і да ўстойлівасці і сацыяльнай сферы і гэтак далей, гэтак далей. Добры прыклад, куды Беларусь магла б развівацца. Пакуль, наколькі я разумею, беларускай дзяржавы, прынамсі, я не чула пра тое, што недзе на дзяржаўным узроўні калісьці гучала пра устойлівае развіццё, не прымаецца бюджэт на наступны год, і вось у суадносна з канцэптам устойлівага развіцця мы неяк размяркоўваем грошы. Не, ўсё ж такі суадносна з нейкімі іншымі перакананнямі гэтыя самыя грошы размяркоўваюцца. Вось у мяне пытанне. Беларуская дзяржава, у прынцыпе, калісьці цікавілася ўсёй гэтай тэмы з устойлівым развіццём, ці гэта была выключна справа грамадскага сектару? Беларуская дзяржава вельмі цікавілася гэтым. Нават у нас ёсць упаўнаважаны па справах рэалізацыі гэтых мэтаў устойлівага развіцця. У сусветным рэйтынгу Беларусь была так на вельмі такім высокім месцы. Менавіта таму, што гэтай тэматыцы вельмі значная ўвага ўдзялялася. Таксама былі шматлікія праекты пры падтрымцы ПРААН, якія дазвалялі дзяржаве больш актыўна уключаць вось гэты падыход мэтаў устойлівага развіцця ў дзяржаўныя палітыкі. І апошнім часам з'явіліся нават такія ёсць вось індыкатары, аб якіх вы, Даша, казалі, як ацэньваць увогуле ўстойлівае развіццё. Вось гэтыя індыкатары і статыстыка па мэтах устойлівага развіцця сталі часткай дзяржаўнай статыстыкі, і ў дзяржаўных праграмах з'явіліся падпункты там, дзе называліся мэты ўстойлівага развіцця і якім чынам мерапрыемствы, якія ў дзяржаўных праграмах былі запісаны, якім чынам яны суадносяцца з мэтамі ўстойлівага развіцця і нават з бюджэтамі, што беларуская дзяржава будзе выдаткоўваць на тую ці іншую мэту ўстойлівага развіцця. Гэты працэс пайшоў з дапамогай сусветнай супольнасці і падыходаў, якія робяць ПРААН і ААН. Іншая справа, што у нас ёсць вельмі шмат праблем у Беларусі. Да? Мы ведаем, што у нас ёсць праблемы з дэмакратыяй, у нас ёсць праблемы з бяспечнасцю там, для людзей, гэтак далей, з бяспечнасцю для бізнесаў і гэтак далей. Неяк так складаецца, таму што мэта ўстойлівага развіцця вось такая агульная канцэпцыя, якая не глядзіць час ад часу ў сутнасць рэчаў і ў праблемныя рэчы, а вось у нас ёсць індыкатар, як бы б'ецца, ён добры, таму мы і высокую адзнаку ставім. А насамрэч, што за гэтым індыкатарам адбываецца насамрэч, там ёсць праблемкі. Напрыклад, як з парламентам, там быццам бы гендерны баланс 50% жанчын, але калі разабрацца, то гэта парламент не парламент. Это вельмі добры прыклад. Для статыстыкі, для індыкатара у нас все the best. А калі глядзець на якасць гэтага індыкатара, тут узнікаюць пытанні. Таму маем то, што маем. Калі глыбей паглядзець у гэты рэйтынг і ў гэтыя індыкатары, то я думаю, што можа быць мы б зразумелі, што адзнакі б у Беларусі былі і беларускіх гарадоў не такія высокія. Или пару балаў за плагіят. За плагіат, или, як ёсць такое моднае слово, ачкаўцірацельства. Вось за ачкаўцірацельства таксама. І яшчэ мне падаецца, што нягледзячы на тое, што Беларусь далучалася да ўсіх гэтых файных канцэпцый, гэта неяк было не на слуху. Пра флікеры якія-небудзь, якія трэба абавязкова насіць. Пра гэта была і рэклама па тэлебачанню, і нейкія білборды, гэтыя флікеры, значыць, раптам з'явіліся ў дзяржаўных крамах побач з жвачкамі. А вось пра ўстойлівае развіццё неяк не было. Вось мне чамусьці такая аналогія, што проста ёсць нейкія такія праграмы дзяржаўныя, якія піярцца, а гэта, калі не цікавішся, то і не даведаешся. Вельмі складана параўноўваць, таму што мэта ўстойлівага развіцця — это такая вельмі абшырная, такая шырокая тэма, і займаюцца гэтай тэмай спецыялісты. Больш людзі, якія ў кіраўніцтве, напрыклад, гарадоў, ці там дзяржава, ці там міністэрства знаходзяцца. У познім моманце пачалі людзі размаўляць аб тым, што вось гэтыя глобальныя мэты ўстойлівага развіцця, для іх патрэбна лакалізацыя
яны павінны спускацца ўніз на ўзровень гарадоў, і гэтая праца толькі пачыналася ў Беларусі. Таму пасля 20-го года яна так вельмі хутка схлопнулась, не вельмі шмат людзей праектаў імі займалась. Вось тая грамадзянская супольнасць, якая ўвесь час займалась прасоўваннем гэтай тэматыкі, яна знікла, і ёй не даюць больш працаваць, таму зараз не вельмі шмат пачуць можна пра мэту ўстойлівага развіцця. А пра бяспеку, канешне, дарожную бяспеку мы будзем заўжды чуць, таму што гэта Міністэрства ўнутраных спраў, гэта іх статыстыка, і бяспека на дарозе гэта адна такі галаўны боль для іх. І гэта вельмі важнае пытанне, і я так разумею, што вынікі гэтай працы таксама былі такія значныя. Сапраўды бяспека на дарогах палепшылася. Можа быць, мала было чутно пра гэту тэму, таму што яна такая складаная, і распіярыць вельмі складана таксама. Вось мы кажам пра мэту ўстойлівага развіцця, а за гэтым столькі інфармацыі, што паспрабуюць растлумачыць людзям, што гэта, таму што гэта і гэта, і гэта, і гэта, і гэта, это ўвогуле ўсё наша жыццё. Таму і не цэплялася наша ўвага за гэтай тэматыкі. Аднымі банерамі за ўстойлівую Беларусь справа не абыдзецца. Вельмі важны для мяне момант, што устойлівы гэта не тое ж самае, што стабільны ў разуменні беларускай прапаганды. Устойлівы гэта пра тое, што ты як бы крэпка стаіш і пры гэтым развіваешся. Так. І устойлівасць, разуменне гэтага слова такое, што гэта развіццё не прыпыняецца. Яно ў нас заўжды адбываецца. Калі не прыпыняецца, гэта ўжо не ўстойліва. Зразумела, вось глядзіце пра лакалізацыю. Калі вы сказалі пра лакалізацыю, я адразу падумала, што ёсць які-небудзь горад Свіслач, і там ёсць якія-небудзь грамадзянскія актывісты, якія вырашылі падаць заяўку на грант ад якога-небудзь буйнога фонда, каб зрабіць кавалак Свіслачы, нейкую сферу больш устойлівай, больш бяспечнай за кошт таго, што там паставіць ліхтары на малаасвятляльных вуліцах. Вось у мяне пытанне, яно сапраўды так працуе, што праз нейкія маленькія праекты можна дасягаць вось гэтага устойлівага развіцця? Ці гэта мусіць быць, значыць, палітычная воля, нейкае цэнтралізаванае кіраванне, выдаткоўванне сродкаў з бюджэта, ці можна так абысціся? Ёсць такое залатое правіла, што гэта павінна быць і палітычная воля, і дзеянне грамадзянскай супольнасці. Калі хтосьці выпадае з гэтага працэсу, то вось такія праекты яны адразу становяцца неўстойлівымі. Да, напрыклад, улады могуць на працягу 2 гадоў штосьці рабіць, але калі яны да гэтага працэсу не будуць падключаць грамадзянскую супольнасць жыхароў, то пасля 2 гэтых гадоў дзейнасць гэтая схлопнецца. Калі ўлады жадаюць, напрыклад, зрабіць нейкі працэс больш устойлівым, зразумела, што для гэтага яны павінны уключаць у гэты працэс людзей. Без вось гэтых 2 кампанентаў вельмі складана таксама і грамадзянскай супольнасці штосьці зрабіць. Напрыклад, у нашай практыцы былі такія прыклады, калі у нас ёсць вельмі актыўныя людзі, якія хацелі б штосьці зрабіць, яны нават маюць чалавечы рэсурс, каб штосьці зрабіць сваімі рукамі, нават сабралі якіясьці грошы, дзесьці знайшлі таксама фінансаванне ад бізнесу, і хацелі б штосьці зрабіць. Дзіцячую пляцоўку, ці там, як вы кажаце, напрыклад, на беразе рэчкі можна штосьці інфраструктуру зрабіць, ці там зрабіць парк, зялёную зону і гэтак далей. Але зразумела, што калі праект датычыцца якой-небудзь інфраструктуры, тэрыторыі і гэтак далей, то без дазволу мясцовых уладаў таксама гэта не зробіш. І без садзейнічання таксама мясцовых уладаў гэтага не зробіш. А гэта такія значныя праекты, якія якраз такі на ўстойлівасці горада і адбіваюць. Вельмі важна, каб там задзейнічаны былі ўсе. Гэта такі прынцып устойлівага развіцця. Усіх, каго толькі можна, усіх стэкхолдерах, заінтарэсаваныя бакі павінны быць удзельнікамі гэтага працэсу. А вось, напрыклад, праект, які рабіла інтэракцыя па асвятленню Полацка. Па-першае, у мяне пытанне, чаму тады быў менавіта Полацк, а не Мінск які-небудзь? Сталіцы ўсё-такі. Першае, што ў Мінску ёсць, гэта шмат рэсурсаў. І чалавечага капіталу, і фінансавых рэсурсаў. Мінск вельмі багаты горад, які можа сабе дазволіць самастойна рэалізоўваць такія цікавыя праекты. Нават кампаніі, якія займаюцца асвятленнем, у якіх таксама ёсць і кампетэнцыі, і магчымасці і гэтак далей, яны таксама знаходзяцца ў большасці ў Мінску. Да? Мінск можа справіцца сваімі рэсурсамі заўжды. А вось сярэднія гарады, абласныя цэнтры, ці вось гарады ад 50 до 100 тысяч насельніцтва, да? Там заўжды ёсць людзі, якія цікавяцца, якія з'яўляюцца патрыётамі свайго горада, якія цікавяцца новымі тэхналогіямі, падыходамі і гэтак далей, але ў іх не заўжды ёсць рэсурс, каб штосьці такое рэалізаваць. Інтэракцыя заўжды займалася такімі гарадамі, мы прыходзілі туды, дзе была зацікаўленасць у чымсьці рэалізаваць штосьці новае, прагрэсіўнае, і дзе не хапала рэсурса, ведаў ці матэрыяльных рэсурсаў, каб зрабіць нейкі пілот, як гэта працуе. Дарэчы, вось у Полацку было вельмі цікава, таму што якраз такі мы працавалі
працавалі і з уладамі, і з камунальнымі рознымі службамі, і з людзьмі, з насельніцтвам, каб яны ўдзельнічалі таксама, таму што вызначыць, якія вуліцы, дзе павінна быць мадэрнізавана гэта асвятленне, вызначыць месцы, дзе ўвогуле, напрыклад, асвятлення няма, а людзям яно патрэбнае, да? І ўвогуле якімсьці спрычыніць такую сітуацыю, што людзі, калі яны глядзяць і слухаюць пра тэматыку асвятлення ў іх горадзе становіцца больш энергаэфектыўным, і горад такім чынам будзе эканоміць вельмі шмат грошай, і яны гэта могуць рабіць у сябе ў дамах разам з гарадскімі службамі, напрыклад. Мы праводзілі, напрыклад, два пытанні. Адно пытанне на пачатку праекта і адно пытанне таксама напрыканцы праекта. І мы пабачылі, што нягледзячы на тое, што мы займаліся тэматыкай вулічнага асвятлення, вось людзі ўдзельнічалі, яны вызначалі там канцэпцыі для вулічнага асвятлення, канцэпцыі для дэкаратыўнага асвятлення, вуліцы, дзе павінна гэта асвятленне было быць мадэрнізавана. Напрыканцы праекта падчас другога пытання заўважылі, што людзі, якія ўдзельнічалі ў пытанні, яны сказалі, што яны пачалі ў сябе ў дамах таксама вводзіць некаторыя энергаэфектыўныя меры, і іх спажыванне электрычнасці, напрыклад, скарацілася там у розных ад 15 до 20% у дамах. Это каб паказаць, што калі такая тэматыка ўзнікае ў горадзе, людзі робяць, глядзяць, што яны таксама могуць менш грошай за гэта плаціць, выдаткоўваць. Супер, і працуе такім чынам, вось устойлівы горад і дабіваецца вынікаў. А як вам ввогуле супраца з органамі ўлады? Якія, можа, былі складанасці, ці наадварот усё было абсалютна не складана? Было вельмі складана. Ведаеце, ёсць такія сталыя падыходы ў гарадскіх уладаў, камунальных службаў. Яны працуюць кожны дзень з гэтымі пытаннямі, яны ўжо прызвычаліся неяк вырашаць гэтыя пытанні. І калі ты прыходзіш з якімсьці новымі падыходамі, тэматыкамі гэтых далей, і патрабуеш, каб гэтыя падыходы, і з грашыма. Насамрэч, мы не проста прыходзілі і казалі, што там зрабіце вось так, таму што ў нас ёсць суперразумныя эксперты, якія кажуць, што вось трэба так рабіць. А мы прыходзілі заўжды з нейкім рэсурсам, калі казалі, што вось калі вы хацелі б там мадэрнізаваць інфраструктуру і вырашыць сваю гэту праблему, вы атрымаеце на гэта рэсурс, але не толькі інфраструктуры, яшчэ і ў галаве, і ў падыходах сваіх вы таксама павінны штосьці змяніць. І вось гэта вельмі складана, таму што вось гэтыя падыходы, якія дзесяцілеццямі фарміруюцца там у галавах людзей, якія там працуюць, потым змяніць это такая вельмі складаная задача. Напрыклад, мы гэтыя ліхтары ставілі 30 год. Вось як з Мінску прышлюць грошы, дык мы адразу ліхтары ставім, што вы тут прыехалі. Час ад часу так і было. Але не Полацку было вельмі добра у сэнсе таго, што там была і зацікаўленасць. Яны прапаноўвалі гэтую тэматыку самастойна. Напрыклад, мне сказалі, што нам трэба папрацаваць з гарадскім асвятленнем. У нас ёсць гэтым праблемы. У іх вельмі такая добрая каманда і ў выканкаме была, у камунальных службах. Зразумела, там было вельмі шмат пытанняў, таму што новыя падыходы, усе вельмі баяцца штосьці там такое зрабіць, што потым камусьці не спадабаецца. Але ўвогуле з-за таго, што тэхналогіі цікавыя, і людзі бачылі, што гэта будзе вельмі карысна для гарадской інфраструктуры. Людзі бачылі, што гэта для развіцця горада будзе вельмі карысна. І людзі бачылі, што маю в адміністрацыі і ў камунальных службах, што жыхары таксама патрабуюць паляпшэння асвятлення на некаторых вуліцах і заўжды ідуць скаргі і так далей. Гэта іх галоўны боль. Зразумела, што вельмі шмат праблем узнікала ў працэсе рэалізацыі, але з гэтымі праблемамі спраўляліся. Вельмі добры такі быў выпадак. І яшчэ там цікава было то, што жыхары вельмі значны ўдзел прымалі у вызначэнні таго, якім чынам будзе мадэрнізавацца дэкаратыўнае асвятленне ў горадзе. Таму што горад спачатку праекта зрабіў сабе такую стаўку, што яны сказалі, што мы хацелі б зрабіць горад вечарам і ноччу больш прывабным для турыстаў, каб яны ў нас заставаліся. І яны разам з гараджанамі вызначаліся, дзе, як, што са студэнтамі архітэктурнага факультэта Полацкага універсітэта вызначаліся адразу, дзе што зрабіць так, каб горад быў больш прывабным ноччу. Такі вельмі цікавы быў праект. Спадзяюся, што яшчэ такія праекты ў Беларусі будуць. Але пакуль у нас няма магчымасці супрацоўнічаць ані з беларускім дзяржаўным апаратам, ані у вас такая яшчэ нават сваімі рукамі нешта такое датыкальнае рабіць у Беларусі. Скажыце, калі ласка, што нам зараз застаецца, каб усё ж такі рабіць беларускія гарады больш устойлівымі? Не забывацца, што гэтыя гарады ў Беларусі засталіся, і ў іх засталіся тыя ж самыя праблемы. Там засталіся тыя ж самыя жыхары, якія ў іх жылі. Насамрэч, зацікаўленасць у такіх праектах яна засталася. Гэтыя людзі нікуды не падзеліся з гарадскіх адміністрацый, гэтыя людзі нікуды не падзеліся з камунальных служб. Зразумела, што сёння мы не можам нічога зрабіць, да? Наша задача, напрыклад, як прадстаўнікам грамадзянскай супольнасці, гэта зберагчы той патэнцыял, які можна будзе потым выкарыстаць на тое, чтобы нашы гарады атрымалі веды, практыкі, рэсурсы і маглі ў свой час больш хутка рабіць вось гэтыя
праекты па мадэрнізацыі, Таму што калі мы час гэты упусцім, сутыкнемся з тым, што людзям будзе некамфортна ў гарадах гэтых жыць, яны проста з'едуць не ў Мінск проста, а яны наўпрост будуць з'язджаць там у Польшу, у Літву, там дзе гарады больш утульныя і зручныя для развіцця, для пражывання і гэтак далей. Мы аб гэтым павінны памятаць, што вось гэты патэнцыял, ён патрэбен зараз, мы яго не можам рэалізаваць, але ён будзе патрэбен, калі наступяць больш спрыяльныя ўмовы для гэтага. Вялікі дзякую, спадар Іван, за такую цікавую размову. Асабліва наконт утульнага горада. Спадарства шаноўнае, трэба падпісацца на падкаст «Утульны горад». Падпісвайцеся яшчэ на Інстаграм «Інтэракцыя Джорджіі». Гэта інтэракцыя ў Грузіі. Можаце паглядзець, чым арганізацыя займаецца. Там больш такія праекты ў сферы адукацыі, але вось гэта якраз такі тыя праекты, якія займаюцца развіццём гэтага патэнцыяла, які хутка нам, я спадзяюся, спатрэбіцца. Пачуемся. Уважаемые пассажиры, памятайте, вы обязаны оплатить проезд. Набывайте проездные билеты до початку поездки.